У Міжнародны дзень роднай мовы Беларускі саюз жанчын арганізаваў сустрэчу ў Купалаўскім тэатры. Пасыл мастацкі. Са сцэны тэатра гучалі творы класікаў беларускай літаратуры. Як гэта было, раскажем далей. Это небо усмехнется людям и природе. Не спеши. Чышы дрогне, прольется. Да Купалаўскага тэатра між за гадзіну Кіра Карнелюк уже крыху ўсхвалявана. Рэпеціруе разам з татам твор Якуба Коласа «Усход сонца». На пытанне, чаму менавіта ён, дзяўчынка адказвае проста. Он прихожий, и тем более мама его выбрала. Мама говорит, что чтобы не волноваться, надо верить в себя. І хоць Кіра толькі спасцігае азы беларускай мовы, хваляванне сям'і Карнялюк з маларыты марнае. Яны яшчэ тыя актывісты. У тым ліку і Брэскай абласной арганізацыі Беларускага саюза жанчын. Прыехаўшы ў Мінск, упэўнена, ідуць да сваёй мэты. На падрыхтоўку ёсць пару хвілін. А вось сям'я Дарашкевічаў з Барысава ўжо ў поўнай гатоўнасці. Нацыянальныя ўборы і добры настрой. Усё пры сабе. Які верш читаете? Верш читаем Станіслава Володькі на Масленку. А чому? Ну, бо гэты верш перадае пачуцці беларускага народа падчас святкавання Масленицы. Хвалюецеся? Ну так, конечно. Родная мова – гэта як бы мелодыя, у которой каждая нота, яна як бы звязвае нас з карэннямі, з традыцыямі, з нашай культурай. Без мовы не можа быць людзей, не можа быць народу. Бульба, смажаніна і каўбаса. Пакаштуйце, людзі, калі ласка. Раскладайте огни, хай пливуть по раце, може в зиркім святлі і угледіть. У кожної хаті, як при добрій згоді, патери калинські вішає любов. Вам, молодим будівникам і творцям, каб менше терпіть неудачі страти, у наш учений вік я раю моцно. Читайте казки, хлопці і дівчата. Сярод удзельнікаў некалькі пакаленняў беларусаў розных прафесій. Дзень роднай мовы аб'яднаў сем'і з усіх рэгіёнаў краіны і кіраўнікоў рэспубліканскіх сродкаў масавай інфармацыі, прадстаўнікоў міністэрстваў і ведомстваў. Это то время, когда мы должны вспоминать наш белорусский язык, когда мы должны вспоминать наших классиков. Поэтому стихотворение, которое я сегодня буду читать, это «Коли ласка». Наверное, это то слово, которое отражает нас как белорусский народ, людей, которые очень благодарны, которые очень дружелюбные, которые с миром смотрят не только внутри страны, но и далеко за ее пределами. Это здорово, эта компиляция дает нам возможность увидеть и еще раз подчеркнуть многообразие белорусского языка. Ну и, конечно же, выказать свое уважение нашей родной, нашему родному языку, нашей родной мове. И сказать будущим поколениям, конечно, это безусловное богатство, безусловное наследие, что эти традиции нужно хранить и приумножать. Беларуская мова гучыць у шматлікіх песнях, прыказках, літаратурных і мастацкіх творах. Тое, што, напэўна, мы ведаем з дзяцінства. Ольга Шпілеўская, лідар Беларускага саюза жанчын і арганізатар мастацкіх чытанняў, выбрала твор невыпадкова. Здзіўляла вершам Кандрата Крапівы ў памяць аб сваёй бабулі. 25 год яе няма ўжо на гэтым свеце, але яна не атрымала адукацыю. Но навучылася чытаць. Вучылася яна чытаць на зборніку баек Кандрата Крапівы. І калі мы збіраліся сям'ёй, мы заўжды прасілі бабулю пачытаць вершы. І бабуля іх чытала. Мне здаецца, гэта вельмі добрая традыцыя, і мова гэта наша. Гэта тое, што робіць нас асаблівымі. Гэта тое, што адрознівае нас ад усіх другіх нацый. Таму мы павінны яе захаваць. Байка называецца «Дзядьба сенакосу». Аж дрыжыць цяло адкрыта. Гэта 9 сенакос. Тут сабраўся сход вялікі, дай і я ўваткну свой нос. Падыходжу, чую сварка, все мацнеюць галасы. Гэта я скрызецца з Маркам, вось паскусваюць насы. Мастацкія чытанні па ініцыятыве Беларускага саюза жанчын праходзяць ужо 4-й раз, і з кожным годам збіраюць усё больш удзельнікаў. Лідары і актывісты арганізацыі ўпэўненыя, гэта дапамагае адрадзіць культуру чытання па-беларуску і павагу да роднай мовы. За што тебе больш за ўсё спадабалася? Мне спадабалось выступление. Хочу яшчэ раз приехать. Приедзеш? Так. Вельмі моцныя ўражанні ўвогуле. Выйсці на одну сцэну з такімі знакамітымі людзьмі нашай краіны, як міністры, гэта
Я нават не ведаю, як перадаць свае ўражанні. Успамінаючы вершы, успамінаючы вось гэта прыгожае маўленне нашых гасцей, хочацца яшчэ раз падкрэсліць, што наша беларуская мова самая прыгожая, самая мілагучная, самая лепшая. І вучыць яе мы павінны, ведаць мы яе павінны. Усмешкі, слёзы радасці і настальгія. Здаецца, у дзень роднай мовы эмоцый было шмат. Галоўнае, што ўсе яны былі добрыя, а сама сустрэча прайшла па-сямейнаму. У Беларускім саюзе жанчын гэтую традыцыю будуць працягваць.